Па выніках 6 месяцаў вобласць у поўным аб'ёме выканала ўсе ключавыя паказчыкі эфектыўнасці дзейнасці. Аб'ём прамых замежных інвестыцый на чыстай аснове склаў 40 мільёнаў долараў США, ці 100% ад задання. У сферы малога прадпрымальніцтва ў першым паўгодзе зарэгістравана 390 новых мікра- і малых арганізацый, больш за 6,5 тысяч новых працоўных месцаў. Гэта больш, чым запланавана на гэты перыяд. Таксама апераджальнымі тэмпамі выконваецца заданне па ўводу жылля і энергазберажэння. За студзень-чэрвень 2017 года унутраны валовы прадукт Брэсцкай вобласці склаў больш за 4,5 мільярды рублёў, што таксама перавышае заданне. Прырост дабаўленага кошту ў параўнанні з адпаведным перыядам 2016 года забяспечаны за кошт станоўчай дынамікі ва ўсіх секцыях прамысловасці, сельскай, лясной і рыбных гаспадарках, будаўніцтве 109%, транспартнай дзейнасці, аптовым і рознічным гандлі, а таксама іншых галінах эканамічнай дзейнасці. Вырасла прадукцыйнасць працы. Станоўчая дынаміка забяспечана па ўсіх відах дзейнасці рэальнага сектара эканомікі. Першае месца сярод рэгіёнаў рэспублікі Брэсцкая вобласць займае па тэмпу росту валавой прадукцыі сельскай гаспадаркі ва ўсіх катэгорыях гаспадарак. Дасягнутыя вынікі забяспечаны за кошт прыросту аб'ёмаў у жывёлагадоўлі. Павялічаны таксама аб'ёмы вытворчасці малака і вырошчвання жывёлы і птушкі.